партнёр праграмы кампанія МТС. Якасная і надзейная мабільная сувязь па ўсёй Беларусі. Дзень добры, панове! Вёска Бянюны, а знаходзіцца гэта вёска, панове, у Ашмянскім раёне Гродзенскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну, калі, паважанае панства, узнікла гэтая вёсачка Бянюны на зямельцы нашай Божай, я вось не ведаю. Але вось гісторыкі, яны, сабраўшы свой кансіліум, і паселі, значыцца, ўсе разам, і пачалі кумекаць сваімі галовамі разумнымі, і сказалі, што гэтай вёсачцы Бянюны больш за 400 годдзі, а то, можа, і болей. А за гэты час, паважанае панства, тут шмат магло чаго адбыцца цікавага. Так што давайте заглянем. Пісьмовых крыніц, панове, вядома, што вось сядзіба ў Бянюнах была яшчэ на пачатку 16 стагоддзя, і належала гэтая сядзіба татарскаму роду фурсаў. Але вось гэтыя фурсы, панове, яны тут уладарылі надоўга. Ну і навогул, вось гісторыкі кажуць, што на працягу ўсяго 16 стагоддзя Бянюны даволі часта пераходзілі вось з адных рук у другія рукі. І вось недзе ў 1618 годзе Бянюны набывае нейкі шляхціч Ян Ліпінскі. І вось гэтыя шляхцічы ліпінскія тут застаюцца аж на цэлых 130 гадоў. А от шляхцічы ліпінскія, яны, паважаныя, належалі да старажытнага гербу Порай. І вось скажу, чым тут займаліся гэты ліпінскія, як яны выглядалі, я вось не ведаю. А вось герб гэты Порай выглядаў вось так. Герб Порай, другая назова Ружа. Прыватнаўласніцкі герб, якім карысталася каля 250 родаў Беларусі, Літвы і Польшчы. У тым ліку бернацкія, баўжэцкія, ядройцы, малдрыкі, міцкевічы, немаеўскія. У чырвоным полі выява сярэбранай пяціпялёсткавай ружы з зялёнымі лістамі. Герб Порай вядомы з сярэдзіны 14 стагоддзя у Вялікім княстве Літоўскім пасля Гарадзельскай уніі 1413 года. І вось, панове, на працягу амаль 130 гадоў шляхцічы ліпінскай гербу Порай уладарылі вось тут, у гэтай вёсцы Бянюны. Ну, а пасля ў 1742 годзе вось гэтыя ліпінскія Рафаіл і Багуслаў вырашаюць прадаць вось бацькоўскае гэтае селішча Бянюны. А чаму яны так вырашылі зрабіць? Ну, можа, за 130 гадоў, паважаныя, яны тут не толькі вось прыяцеляў сабе набылі, а і непрыяцеляў, і таму
вырашылі пакінуць гэтае месца, пераехаць у іншае. А можа і надакучыла ім гэтае вось сельскае жыццё. Працаваць тут, значыць, захацелася ў горад паехаць, там дзе вось у Ашмяны ці да Смаргоні куды. Ну, хто яго ведае, як яно было, і дзе тут гэтая праўда закапаная. А справа ў тым, што ў 1742 годзе у Ліпінскіх бянюны набываюць шляхцічы Ядзя і Станіслаў Валанамы. Але вось гэтыя шляхцічы Валанамы тут доўга нешта не затрымаліся. Праз гадкоў 20 узялі і з'ехалі з бянюн. А набылі бянюны Валанамаў шляхцічы Сабалеўскія, панове. Дарэчы, Сабалеўскія гэтыя, яны былі таксама, як і першыя ўладары бянюн, фурсы гэтыя па паходжанню татарамі. Але вось і гэтыя штосьці тут ім не спадабалася. Кароце, вось дроўна рубалі сабе на зіму і нават не паспелі спаліць усіх. Пражылі до гадкоў 50 усяго, ды і таксама прадалі бянюны. А набыў бянюны ў Сабалеўскіх недзе на пачатку 19 стагоддзя. Ну, а калі ўжо казаць уже больш дакладна, вось так, дык у 1809 годзе шляхціч Юзаф Карчэўскі, які належаў да гербу Самсон, а выглядаў гэты герб вось так. Герб Самсон упершыню згаданы ў кнізе Яна Длугаша у другой палове 16 стагоддзя. Польскі складальнік гербоўнікаў Папроцкі лічыў, што дадзены герб Самсон прыйшоў з Літвы. Іншы назоў гэтага герба ў польскай геральдыцы быў Ватта. На блакітным фоне залаты муж, які раздзірае пашчу залатому льву. Герб Самсон гэтак жа мелі бяліцкія, блянскія, яблонскія, ярамірскія, какалеўскія, касіцкія, лаецкія, асоўскія, рашкоўскія. Дарэчы, панове, шляхцічы Карчэўскія, яны мелі некалькі гербоў. У іх быў і свой уласны герб, які так і зваўся герб Карчэўскі. А атрымалі гэты герб яшчэ аж у 1579 годзе. У Полацку аддаў ім гэты герб сам кароль і вялікі князь Великае княства Літоўскага Стэфан Баторый. Ну і вось, панове, які старажытны і вялікі магутны род пачаў пускаць караней свае вось тут, у гэтай вёсцы Бянюны. Ну і вось толькі, кажуць, гэтыя Карчэўскі пераехалі ў Бянюны, ну прывезлі сюды свае клункі, гэта там радзюшкі, падушкі, ўсё гэта. Як пачалася вайна 1812 году. І вось, панове, пачалася гэтая вось вайна 1812 года з французамі. Ну і я вам скажу, з усёй маёй павагай да французаў, я хацеў бы сказаць, што вось у Бянюнах гэтыя французы спыніліся нейкія такія не вельмі прыстойныя, нейкія такія гадзенькія гэтыя былі тут французікі. Яны, знаеце, што пачалі рабіць? Яны пачалі хадзіць па хатах і рабаваць людзей. І рабавалі і сялян, і шляхту. Хаця сустрэлі іх тут вельмі добра, з хлебам, соллю, як вызваліцеляў. І вось Юзаф Карчэўскі пабачыў, што гэта такая справа, ды думае, лепш недзе так ад граха далей схаваю я сваё багацце. Ды ён узяў сваіх коней, там худобу, ўсё, вазы, значыцца, і ў лясок, і схаваў у лясочку тут пад Бянюнамі. Значыцца, але гэтыя французы неяк высачылі, ці можа падказаў, хто Бог яго ведае, людзі ж розныя бываюць. Карцей знайшлі яны, забралі ўсё, а бянюнскую сядзібу Карчэўскіх узялі і спалілі, пусцілі ўсё дымам. От так, ось і вер. Пасля ўсяго гэта людзям. Партнер программы – компания МТС. Якостная и надежная мобильная сувязь по всей Беларуси.
Юзеф Карчевский после войны погоровал, конечно, попелищ. Ну что ж, все сгорело, все богатя сгорело. Але все-таки махнул рукой, думает, жить же треба. И распочал будаўніцтва нового двора тут. И вот гэты новый дом его трымаўся на той час у вельмі нетыповым стылі. Ну, першы паверх цалкам мураваны, другі драўляны. Ось на першым паверсе знаходзілася сыраварня, пякарня, тут был бровар, а у галоўны ўваход у прыгожкі драўляны порцік, а над галоўным уваходам быў надпіс 1828 год. І вось таго году, панове, вось гэты палац Карчевскіх амаль не змяніўся. Ну, толькі хіба з невялічкімі такімі перабудовамі. Свеча блескучая зияе, каб расступилася и мгла, вее огню краса живая, яна пригожа и светла. Ён рынуўся туды без волі і смерць сваю спаткаў уём. За кропляй як раса, а матылёк ужо не б'ецца. Табе ахвярай ён краса. Вось у сярэдзіне палацы, панове, было 10 вялізных пакояў. Падлога ўся тут была паркетная. Мэбля вакол стаяла зроблена мясцовымі майстрамі вось у барочным стылі. Ну, а яшчэ была тут вялізная сталовая вось з камінам, і круглы стол там стаяў. І вось тут, у гэтым пакоі, ля каміна збіраліся сябры Юзефа Карчевскага і абмяркоўвалі тут свае справы. А называли сябры гэтыя сябе шубраўцамі. Гістарычная даведка. Шубраўцы – літаратурна-грамадскае таварыства ліберальна-асветніцкага кірунку ў Вільні. На пачатку таварыства працавала як клуб кавалераў-шубраўцаў. Арганізацыйна будавалася на ўзор масонскай ложы. Да шубраўцаў належалі многія вядомыя прадстаўнікі ліберальнага крыла віленскай інтэлігенцыі. Браты Снядзецкія, Бароўскія, Контрым, Юндзіл, Балінскі, Шыдлоўскі, Ходзькі, Томаш Зан і іншыя. Галоўнай мэтай шубраўцаў лічылі барацьбу з грамадскімі і асабістымі заганамі маральнага кшталту, п'янства, азартныя гульні, пахвальба тытуламі, знаёмства са знакамітымі і заможнымі людзьмі, неабавязковасць, непавага да адукацыі. Асноваю сацыяльна-маральнага прагрэсу шубраўцы лічылі асвету, узгадаваную на айчынным грунце і прыстасаваную для дабра народу. Адстойвалі роўнасць людзей перад законам. Асуджалі недаацэнку карыснасці навукі. Лічылі, што правільнае навучанне можа даць толькі добрая школа. Крытыкавалі хатнюю адукацыю, цемрашальства і дылетантызм. Выступалі за адмену прыгоннай залежнасці сялян. Адстойвалі правы яўрэяў, але асуждалі іх прагавітую цягу да ліхвярства, шынкарства і разнастайных спосабаў ашуканства карэннага насельніцтва. У адносінах да рэлігіі выказвалі глыбокую павагу. Таварыства шубраўцаў было своеасаблівым выклікам лепшых прадстаўнікоў інтэлігенцыі абывацельскім норавам тагачаснай эпохі.
Юзаф Карчэўскі, панове, ён вось сябраваў з заснавальнікамі таварыства шубрацаў і са Снядзецкім, і з Контрымам. І вось, панове, гэтыя хлапцы, яны дапамаглі Юзафу вось тут, у Бянюнах, сабраць вялізную бібліятэку. Тут была бібліятэка, у якой захоўвалася больш за 300 тамоў розных дакументаў і манускрыптаў 16 і 18 стагоддзя. І тут гэтыя манускрыпты, дакументы гэтай кнігі былі розныя і на латыні, і на нямецкай, і на французскай мовы. І кнігі былі розныя і па заканадаўству, і па літаратуры, і па гісторыі. Але вось на самым, панове, пачатку Першай сусветнай вайны унук вось Юзафа Карчэўскага Генрых вырашыў гэтую дзедаў бібліятэку на захаванне перадаць да свайго сябра, знакамітага мастака Фердынанда Рушчыца, вось у суседняга Богданова. Ну і вось ён завёз гэту бібліятэку, аддаў туды, там яна захоўвалася. Але ў 1939 годзе сюды прыйшлі бальшавікі, і яны гэту бібліятэку ўсю канфіскавалі і вывезлі ў невядомым накірунку. І вось тут, панове, была яшчэ і вялізная карцінная галерэя. Кажуць, самае вялікае палатно тут на сцяне у салоне. Гэта было палатно, якое звалася «Смерць Клеапатры». Тут было ў яго две карціны вядомага італьянскага мастака Джаргена. Тут у яго захоўвалася 10 прац галандскіх мастакоў. Ну і на самым пачэсным месцы, канешне, знаходзіліся працы сына Юзафа Карчэўска, знакамітага мастака з еўрапейскім імем Юліана Карчэўска. Гістарычная даведка. Карчэўскі Юліан Юзафавіч нарадзіўся ў снежні 1806 года. Мастак. Скончыў факультэт маральных і палітычных навук Віленскага універсітэта. Адначасова займаўся жывапісам. Вывучаў права ў Петербургскім універсітэце. З 1826 года па 1829 удасканаліваў майстэрства жывапісу ў Францыі, потым у Англіі і Італіі. У Парыжы напісаў карціны «Ян III пад Венай» і «Турак на кані». У другой палове 19 стагоддзя гэтыя працы зберагаліся ў галерэі Храптовічаў у Шчорцах на Навагрудчыне. Апошнія годы жыцця правёў у Рыме, дзе пазнаёміўся з Адамам Міцкевічам і пад яго ўплывам захапіўся гістарычным жанрам. Выстаўка 1830 года ў Капітоліі прынесла Юліану Карчэўскаму еўрапейскую вядомасць. Бянюны, панове, яны знаходзяцца ў такім мясцінцы, дзе ёсць горка, ёсць нізінка. І калі вы возьмеце з сабой свой мабільны тэлефон МТС, то за сувязь тут можете не хвалявацца, таму што МТС тут працуе як на горцы, так і ў нізінцы. Юліан, панове, ён скончыў вось універсітэт і атрымаў дыплом кандыдат права. Але вось бацька вось Юзаф бачыць, што сын жыве мастацтвам. Ён не можа без фарбаў, ён не расстаецца з алоўкам. І Юзаф вырашае адправіць свайго сына вучыцца за мяжу ў Парыж. І вось у Францыі Юліан займаецца у лепшых французскіх мастакоў. Ён наведвае Лувр, піша там копіі з знакамітых прац. І гэтыя ўсе працы, гэтыя копіі высылае бацьку вось сюды, у Бянюны, у гэты вось Бянюнскі палац.
У 1830 годзе, панове, калі Юліану было толькі 24 гады, да яго прыходзіць сусветная слава. Пасля вось выставы ў Італіі ён меў ашаламляльны поспех. Вось крытыкі ўсе яго хвалілі. Калекцыянеры ягоныя працы разбіралі ў свае калекцыі. Але вось у промнях гэтай славы яму давялося купацца мала, таму што вось ён захварэў на сухоты і праз 3 гады ў Рыме памёр. Там яго і пахавалі, далёка вось ад роднай Беларусі. Вось расказваюць, што, будучы ў Італіі, Юліан Карчэўскі, ён любіў маляваць пейзажы роднай Беларусі, родных сваіх гэтых мясцін. І вось думаю, што і вось гэты млын, ад якога захаваліся вось сёння толькі рэшткі, таксама быў на малюнках Юліана Карчэўска. Але вось на вялікі жаль, вось час не пашкадаваў вось ні гэтага млына, ні працы Карчэўскага. З ягоных карцінках захаваліся толькі 2, і зараз яны знаходзяцца ў Варшаўскім музеі. Падчас першай сусветнай вайны, панове, вось якраз сюдою праз Бянюны прайшла лінія фронту. І вось немцы аблюбавалі сабе гэтую вёсачку Бянюны, гэтае место, і пабудавалі тут нават сабе камандны пункт. Ну, а каб іхняе камандаванне добра сябе пачувала і не хвалявалася вельмі, яны паставілі нават на ўзгорку вось гэты дот. І вось з тых часоў гэтыя будынкі тут, гэтыя пабудовы так і захаваліся, як помнікі першай сусветнай вайны. І вось я вам хочу сказаць, панове, што вось столькі гадоў прайшло, вось, а быццам учора вось апалапку знялі.
калі панове захочаце патрапіць вось у мінулую эпоху і на свае вочы уласныя ўбачыць, што бачылі людзі той эпохі, прыязджайце ў Бенюны. Не пашкадуеце. Вось зараз праграма «Падарожжа дылетанта» па тэлевізары сканчаецца, і вы не сядзіце ў хаце ля тэлевізара доўга, а выходзьце і ідзіце падарожнічаць, панове. Так што поспеха вам, панове, і да пабачэння.